Я хочу провести вас по землі, якая для мяне даражэй за ўсё. Самы утульны і чароўны кут. Якая яна, моя зямля, гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў і светлыя ад бяроз гаі і пушчы, падобныя на храмы. Гэта бясконцая жыла рэк, дзе плешчуцца бабры і рыба. І гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта ў мінулым гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў грукалі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца адстойвала сваю праўду і веру. І перш за ўсё памяць маёй зямлі гэта людзі, беларусы, іх вечная, неўміручая праца. Пранікніцеся любоўю да маёй роднай Беларусі. Людзі! Велічная, гордая, яна таго вартая. Якімі толькі мянушкамі не клікалі гэтых салдат з няпудранымі вяснушкамі, у шынялях да пят, крочылі полем спаленым, шляхамі страшнай вайны і плакалі на развалінах. І мерзлі ў акопах яны, у лужах сцюдзёных, мыліся, прычэсваліся пад дажджом, па косах сваіх, журыліся пад гулкі гарматных гром, паходамі, зброяй занятыя, справай ваеннай пары. Былі яны проста дзяўчатамі. Што там не гавары, пужаліся свісту міны, чужых, незачлівых вачэй, а гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю, ямчы.